У дзявочай касе злосць сядзіць. Ну вось так казалі, таму што каса, доўгія валасы лічыліся абаронаю жанчыны, дзяўчыны маладое. І вось гэтая самая злосць яе і берагла ад усіх, ад гвалту. Казалі таксама, што пакуль у дзяўчыны доўгія валасы, то яна застаецца цнатлівай. Па таму, як прычэсвалі валасы жанчыны беларускія, можна было сказаць пра іх сацыяльны статус, бо незамужнія дзяўчаты запляталі адну касу, а падчас нейкіх карагодаў ці вясёлых забаваў ім дазвалялася нават валасы распускаць. На вяселлі адну касу дзяўчыне распляталі, распускалі і запляталі дзве касы. Замужнія жанчыны насілі валасы ўжо так, складваючы куклаю альбо такім гняздом. Замужнім жанчынам не дазвалялі паказваць валасоў з-пад хусткі ці каптура. Казалі, што чорт можа залезці і што-небудзь там кепскага нарабіць. Былі некаторыя выключэнні, калі жанчынам дазвалялася хадзіць замужнім з распушчанымі валасамі. Так рабілі, калі яны часалі лён, каб жыццядайная сіла доўгіх валасоў клалася таксама на льняныя нітачкі, каб доўгім лён вычэсваўся. Таксама распускалі валасы пры чараўніцтве ці варажбе, ну а яшчэ калі пахавалі некага блізкага, бацьку, сына ці мужа. Вось тады 40 дзён жанчына магла хадзіць праставалосаю. Было шмат забабонаў і пра цяжарных жанчын. Ім не дазвалялі стрыгчы валасы, каб не нашкодзіць дзіцяці. Хаця чым тут можна нашкодзіць, сёння мы не здагадаемся. А калі ж дзіцятка нараджалася, то першую пасмачку валасоў састрыгалі, запляталі ў пупавіну і закопвалі альбо на покуці, альбо пад парогам хаты. Найбольш такімі цудадзейнымі хіба лічыліся валасы, которые стрыглі дзіцёнку пасля першага года ад нараджэння. Вось гэтыя валасы ў розных месцах маглі альбо пускаць па вадзе, альбо спаліць на прыпечку, але часцей за ўсё іх захоўвалі за абразамі на працягу ўсяго жыцця. Ну і таксама часта нашыя продкі збіралі ўсе валасы, которые састрыгалі з галавы. Складалі іх у асобую торбачку, а калі чалавек паміраў, то гэтую торбачку клалі ў падушку пад галаву нябожчыку.